Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму змейстер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Прычым за межамі зараз сяганем вельмі далёка. Праз акіян пераскочым у ЗША, дзе нас чакае сустрэча з пісьменніцай, журналісткай, былой музычным крытыкам Тацянай Заміроўскай. Прывітанне, Тацяна. Прывітанне, Змейстер. Слухай, я вот, дарэчы, гэтыя пералічэнні перастаўляў з нашай папярэдняй размовы. Ну, як ты ведаеш, Ctrl-C, Ctrl-V, але ў мяне там раней было музычным крытыкам, і слова «былая» я дадаў у гэты анонс адмыслова, таму што вот, судзячы па тваіх допісах, ты ўсё ж таки лічыш, што ты ўжо былая музычны крытык. Ці ўсё ж таки не? Ну, насамрэч, мне здаецца, што вось гэта такі просто такі дадатачак былы экс-музычны крытык. Гэта просто такая не адмаўленне гэтай ідэнтычнасці, што ў мяне раней была, а просто сапраўдны дадатак. То бок я цяпер не адсутнасць чагосьці, а я не хтосьці, ці былы хтосьці. Я менавіта былы музычны крытык, бо у мяне адняло столькі часу нарэшце адчапіцца ад гэтай ідэнтычнасці, бо, канечне, мне здаецца, калі чалавек сталее, калі змяняюцца нейкія там погляды на жыццё, ты разумееш, што ну увогуле выключна пісаць пра музыку, гэта, канечне, такая штука, якую класна рабіць, калі табе там 20 год. Але я зразумела, што адчапіцца ад гэтай ідэнтычнасці вельмі складана, бо кожны раз, напрыклад, калі выйшла моя першая кніжка, все пісалі, што музычны крытык напісаў кніжку, і яе набывалі, а пра музыку там нічога не было. Потым я напісала другую кніжку, таксама я набываюць, пра музыку нічога няма. І нарэшце, калі гэта я нават пятая кніжка, нарэшце тут штосьці пра музыку, але таксама ўсё незразумела. Таму я менавіта экс-крытык музычны. Ну вот про зразумела, незразумела мы паговорым далей. Мне тут, ведаеш, што спадабалася, як ты пачала пальцы, заблыталася ў пальцах, колькі ж там у тебе насамрэч кніжак. Ну, але, ну, нормально, знаешь, когда много кніжак, уже то можна і заблытацца. Ведаеш, я адмыслова апрануў вось гэтую вось цішотачку для размовы з табой. Вот тут с усімі там надписами, вот этими, усім таким. И думаю, я ж ведал, что ты вот будешь говорить вот про вот это, там, была идентичность, вот я тут это позбавилась, а я думаю, ведаеце, это як позбавиться ідэнтычнасць, часткі ідэнтычнасці як музычны крытык, это як вот нога у тебе там вот была, а зараз нема, але фантомныя болі ёсць. Я каб усугубіць твае фантомныя болі, страчаныя ідэнтычнасці музычнага крытыка, адзеў эту майку і думаю, вот хай ёй пабаліць. А вот баліць сапраўды ці не? Гэта вельмі добрая фармуліроўка, фантомныя болі. Я нават сабе запісала, я буду таксама ёй карыстацца, калі я буду прамоўціць гэтую кніжку, бо яна якраз напісаная з пункту гледжання чалавеку, якога фантомныя болі, ці з пункту гледжання той часткі адарванай, у якой гэтыя фантомныя болі. Канечне, баліць. І час ад часу, я нават калі я толькі вось пераехала ў Нью-Йорк, я зразумела, што мне вельмі гэтага не хапае. Прычым неяк адваяваць гэта назад я ўжо не магла. Напрыклад, калі я хадзіла там на канцэрты, ну не ведаю там якога заўгодна нью-йоркскага гурта, там TV on the Radio, Паці Сміт, я нічога пра гэта не магла напісаць. І тады я пачала пісаць пра беларускіх музыкаў. У мяне была просто такая серыя рэпартажаў для Ку-ку. Яны так і назывались «Заміроўская ідзе на Вольскага». І спрабуй там штосьці асазнаць. Заміроўская ідзе на Вайцюшкевіча ў Нью-Йорку. Заміроўская ідзе на там Міхалка ў Нью-Йорку. І вось я так нешта спрабавала штосьці там выцягнуць сабе, штосьці адчуць, але ўсё, што я магла адчуць, гэта просто вось слёзы. У мяне таксама не было жадання штосьці такое напісаць, акрамя таго, як я ўбачыла гэтага Вацюшкевіча, і мне просто захацелася кінуцца яму на шыю і заплакаць, што я і зрабіла. І я подумала, боже, во што я ператаварылася? Я цяпер ужо не магу крытыкаваць, я вось ўсё бачу, я гэта ўсё чую, і я пачынаю просто натуральна рыдаць. І гэта ўжо пытанне ностальгіі, а не пытанне крытыкі. Всё, крытыка скончылась. Таму гэтыя рэпартажы называліся «Музычны крытык у выгнанні. Заміроўская ідзе на Міхалка».
Дарэчы, Выдаю. сапраўды что з табой адбывалася там вот гэта эміграцыя так я просто прыгадываю прыгадываю як ты у Нью-Йорку прыйшла на канцэрт сумесны Вольскага і Пугача я там збоку стаяў і сачыў за табой і мне вельмі там как бы ну ладно Вольскі гэта одна справа і калі ты там прыйшла з прабачэннямі да Пугача типа там я тебе недооценила некалі прабач мяне Володя я так думаю ну со слезьми не кинулася но вот это что где вот это вот жорсткая непахисная крытык Замировская где она пропала Она не такая уже жорсткая была. Я помню, мяне рэдактар белгазеты Высоцкі заўсёды неяк там гнабіў за тое, што я недастаткова жорсткая. Не па-белгазетнаму я пішу. Трэба быць больш такой яраснай і непрымірымай. Але так, гэта праўда было. Мне раней ніколі асабліва не падабаўся гурт Джей Морс. І гэта потым я ўжо зразумела, што калі не падабаецца, не пішы. Навошта пісаць пра тое, што не падабаецца? Жыццё кароткае. Пра ўсё і так не напішаш. Навошта пісаць пра тое, што не адклікаецца ніяк. Но мне падабалася пісаць пра тое, што не адклікаецца, бо здавалася, што гэта так метаіранічна, можна там пажартаваць, паёрнічаць. І Джей Морс такія проста рамантычныя песенькі, і яны ўсім так усе ад іх такім проста плывуць і таюць і мне падабалася прыдумваць там штосьці такое і вось прыязджае Вольскі і Пугач я іду на канцэрт зразумела бо кожны раз калі хтосьці прыязджае я іду уже не як крытыка як вось просто неяк там дакрануцца это беларуская зямля фактычна вось гэта вось Беларусь прыехала і першым грае Пугач на разагрэве Вольскага і я пачынаю чуць гэтыя песні ягоныя і кожная песня яна просто рве душу і рве сэрца. Я, дарэчы, нават я пісала пра такі феномен негатыўнай ностальгіі, калі штосьці раней музычнай не падабалася, а потым праходзіць нейкі час, там 10, 15, 20 год, і ты это чуеш, і нават не падабалася, як эмоцыі, гэта ўсё роўна эмоцыі, гэта ўсё роўна адбываецца недзе там вельмі глыбока, і яна выклікае ностальгію. І вось я чую гэтую ностальгію я адчуваю што мне ўжо падабаецца і што я адрасат гэтых песень і што яны напісаныя для мяне і я ўрэшце разумею навошта Пугач іх напісаў што яго там было такое на душы і я думаю я пабегла ў грымёрку і сказала Володя прасці мяне за ўсё не ведаю чаму я так ёрнічала з ваших песень класныя песні ўвогуле Володя гениальныя песні працягвай пісаць Слухай ну можа быть ён там ну і іншыя як творчая асоба у іх ёсць нейкае прадбачанне ёсць нейкая там візія будучыні ну а ты ну вот тады не разумела ты просты чалавек як і я а вот час прайшоў мы пасталелі паразумелі зразумелі до нас дайшло Ну вось магчыма дайшло магчыма гэта ўзрост магчыма з чаго-то што ў 20 падаецца крынжам як зараз кажуць у 40 гэта ўжо ну праўда і сапраўды не ведаю і якраз вось гэтыя штукі мне зараз нашмат цікавей аналізаваць і вывучаць у тэкстах чым уласна беларускую музыку бо пра музыку я ўжо ўсё сказала і цяпер я толькі пра свае пачуцці магу казаць але таксама думаю што гэта нармальна бо музыкі заўжды казалі пра свае пачуцці а цяпер нарэшце я кажу пра свае пачуцці мы ўжо на адным гэтым узроўні і гэта класна Вот так вот незаўважна мы падышлі да абмеркавання новай кнігі Тацяны Заміроўскай. Але давай з самага пачатку. А як увогуле ідэя вот гэтай кнігі вось такога падыхода от такой канцэпцыі нарадзілася? Хто як это прыдумалася я разумею калі там ну нейкая вот кніга там вот твор там прадумываеш там ідэю там що такое а вот тут вот як тут справа была Практычна раптоўна. Я ўвогуле лічыла, што я ну неяк там недастойная пісаць там нейкі аўтафікшн як кнігі. Хаця, канечне, як усе нармальныя людзі, у мяне там я пісала ў ЖЖ, у мяне была ЖЖшачка і пра сябе, пра свае пачуцці, пра сваё жыццё я штосьці пісала. Але пачалося гэта з таго, што я выкладала
на такой пісьменніцкай лабараторыі, якую зрабіў у тым ліку Паша Антіпаў, выдавец, цяпер у выдавецтве мяне няма. І я выкладала такую лабараторыю пісьменніцкую для ЛГБТ пісьменнікаў з Беларусі. І мы пісалі праз немату, праз немагчымасць пісаць і праз вось усё гэтае, што адчуваюць зараз беларусы, якія з'ехалі ці засталіся. І вось усё гэта вакол адбываецца, і як пра гэта напісаць, калі проста няма слова. І я дала ім такую дамашку. Яны сказалі: дайце нам дамашку, трэба штосьці напісаць. І я папрасіла напісаць проста такі як агляд апошняга году, як ітогі году, але вельмі персанальныя. І падумала, калі я прашу студэнтаў напісаць мне ітогі году, я павінна таксама ім напісаць ітогі года, то гэта неяк нячэсна. Я ўвогуле не люблю, калі выкладчык дае заданне. Мне здаецца, гэта такая іерархічная фігня, якая не павінная ўжо працаваць. Чалавек сам вырашае, рабіць яму штосьці ці не рабіць. І я высела пісаць гэтыя вынікі году, і я зразумела, што упершыню за год, вось это был той год, калі вайна пачалася, калі ўварванне пачалося расійскае в Украіну, і што я ўпершыню пачала пісаць, і я пачала нешта разумець. І я напісала свой год у канцэртах, як я хадзіла ўвесь гэты 2022 год на канцэрты, каб зноў штосьці адчуць. Бо калі ўсё гэта пачалося, я нават плакаць развучылася. І я хадзіла на кожны канцэрт і фіксіравала: тут я заплакала ці не? О, заплакала, класна. О, тут я яшчэ не заплакала, а тут заплакала. Я узгадала яшчэ гэты дзённікі слёз Ігнація Лойолы. Гэта быў такі святы, у якога быў дар слёз, дар плакаць. І ён кожны дзень таксама вёў такія дзённікі. Сёння слёзы былі, а сёння слёз не было. Было крышачку слёз, але было б лепш, калі было яшчэ больш. І я вось ператварылася ў такога Ігнація Лойолы, вяла дзённікі слёз. І тое, што я в выніку напісала, я показала Пашу Антіпаву, ён яго надрукаваў на сваім сайце Літрады. А паколькі эсэ такое проста гіганцкае раздутае атрымалася, як і гэтая папярэдняя рэч, якую я расказвала, ён прапанаваў выдаць яго асобнай кніжкай у сваім новым выдавецтве «Мяне няма». Я сказала: канечне, давай выдаваць, але чаму адно эсэ? Я яшчэ вельмі шмат напісала прыблізна на падобную тэму падчас у эміграцыі. А давай, магчыма, зробім увогуле кніжку такога нон-фікшна. Вось, ён сказаў, што вельмі даўно ўжо чакаў ад мяне такой кніжкі, і ён цалкам за. І я вось села і сабрала з ужо напісаных раней эсэ кніжку на канкрэтную тэматыку, дзе беларускі экс-музычны журналіст у выгнанні, так бы сказаць, у эміграцыі спрабуе штосьці адчуць. І яго то атрымліваецца, то не атрымліваецца. Так што вось так яна і сабралася, то бок я яе не пісала спецыяльна, этую кніжку, і яна напісалася, пакуль я займалася зусім іншымі справамі. Пакуль я прадавала свечы ў Соха, пакуль я намагалася неяк выжыць у суворым Нью-Йорку, пакуль я там змяняла працы, пакуль я пісала фікшн-кніжкі, пакуль я пісала раман, ездзіла па рэзідэнцыях, адбывалася фонам нейкая іншая рэч, і нейкая іншая гісторыя. І я проста знайшла, так выцягнула па кавалачку і склала ў кніжку. І гэта таксама цікавы вопыт, і кнігі могуць зрабіцца і так. Атрымліваецца, што гэта такія расцягнутыя па часе кавалкі вот гэтай кнігі, умоўна кажучы. То есть вот эсэ, это вот расцягнутая па часе якая? То есть, кніга пачынаецца з гэтага эсэ, якое вялізнае, яно там пры іх вёска. Ты потым сказала, што ты сабрала свае мінулыя. Вот па часе самае першае вот эсэ у якім годзе напісанае было? У 15-м. Вось там просто па гадах всё. Кожны вось 15-го года, калі я пераехала ў Нью-Йорк, там першае эсэ пра тое, як прыехаў у беларускі свабодны тэатр, і я ўпершыню ў жыцці адчула, што гэта такое, калі ты ўжо жывеш не ў Беларусі і прыязджаюць беларусы з гастролямі. А хто я? А са мной усе размаўляюць як з беларускім музычным крытыкам. А я ўжо не крытык, а я такі просто сябар. І я хачу, каб да мяне адносіліся як да сябра, але не, я ўсё роўна музычны крытык. І гэта крышачку так балюча. Ці нават калі прыязджала серэбраная свадьба,
гурт таксама выступаць. І я да іх бягу такая сябры, а яны мне: "А памятаеш ты калісьці вось пісала пра нас такую рэцэнзію?" Кажу: "Да, блядь, забудзьце ўжо пра гэтую рэцэнзію". Не памятаюць. Вось першыя эсэ былі пра гэта, а потым ужо пачалося там наступнае ў 16-м годзе пра смерць Дэвіда Боуі, напрыклад. Вось, і яно вось так паступова па парадышку склалася у сюжэт нейкі, магчыма, нават. Слухай, вот калі ты сама перачытвала, ну я ж разумею, што перад тым, каб вот скласці гэта потым у кнігу ты перачытвала гэта ўсё. І от ты могла адсачыць, як ты змянялася з цягам гэтага года, што ў табе змянялася, як эміграцыя на цябе ўплывала, як ты, можа, ты ўплывала на эту эміграцыю, вот бачанне тваё, вот як вот гэтыя этапы можна там падзяліць, вот Заміроўскую паэтапна? Мне здаецца, можна, бо, па-першае, гэта, канечне, такая міграцыя чалавека з музычнага крытыка ў пісьменніка, і такая міграцыя ўзроўня я магу сабе гэта дазволіць, што я ўрэшце магу сабе назваць пісьменніцай, і гэта окей. Па-другое, там яшчэ такі дазвол сабе не быць канкрэтнай, дазвол сабе не ведаць дакладна, што я хачу сказаць, бо журналіст і крытык ён павінен усё ж такі быць вельмі дакладным, вельмі канкрэтным. Ты адказваеш за кожнае сваё слово, то бок ты па жизни адказваеш за базар. А тут нарэшце такі базар, дзе я маю права не адказваць, і таксама я прасачыла гэтую лінію, дзе на пачатку я пераймаюся, што я не магу неяк сфармуляваць сваю думку, а потым я прыходжу напрыканцы кнігі, такая нічога немагчыма сказаць, нічога немагчыма сфармуляваць, але гэта і ёсць вопыт і досвед нашага жыцця ў эміграцыі. And it's fine. Як я слухала недавно выдатнейшее інтэрв'ю Генріха Кіршбаума на сайце Еврорадио, не Еврорадио, это я з вами размаўляю, я Еврорадио, на сайце Літрадио Паша Антипова. І Генріх там пра сваю кніжку «Беларускі брыкалаж» кажа, што эсэ – гэта самы наш беларускі жанр. Жанр вось гэта такой не фікшн літаратуры, бо вось пра Беларусь, пра беларускасць можна пісаць толькі ў выглядзе эсэ, бо яно там усё заблытанае, нічога не зразумела, адно з іншым неяк не звязанае, але гэта нармальна. І вось такое я таксама ў сябе заўважыла, што я дазволіла сабе быць неканкрэтнай, незразумелай, то бок такой крыху ранімай, і гэта окей. Ну і думаю, напрыканцы кнігі я таксама ўсё ж такі лірычны персанаж. Я бачу, што лірычны персанаж з беларуса паступова ператвараецца ў нью-йоркера. Ну, не ў нью-йоркера, ну, што гэта сталічнасць, гэта мінчанка, пераехала ў Брукліна, я і не мінчанка. Не ў нью-йоркера, а ў чалавека з Брукліна. І вось Беларусь, якая становіцца Бруклінам, гэта таксама такая патаемная лінія гэтай гісторыі, якая мне таксама спадабалася, бо я бачу, што напрыканцы ў апошніх эсэ я ўжо неяк прысвоіла Нью-Йорк, і мне ўжо таксама не сорамна казаць, што я цяпер яшчэ і адсюль. І гэта праўда, што я адсюль, бо я як рэпрэзентатар Беларусі цяпер ўсё ж такі рэпрэзентатар Брукліна таксама. Нават калі прыязджала ў апошнюю арт-рэзідэнцыю, і неяк там дзіўна сабе вяла, ну, бывае такое, культурная розніца. І раней, калі я праяўляла маленечкія культурныя розніцы, пра гэта таксама ёсць у кніжкі, все казалі: ну ты з Беларусі, ну зразумела, ну гэта Беларусь. Цяпер, калі там у Сан-Францыска праяўляю нейкую культурную розніцу, напрыклад, пытаюся, чаму з раніцы мы не можам з кавы выпіць бейглаў з этим ласосем, локсам, мне кажуць: ну вы бруклінцы. Ці я пытаюся, чаму няма замка на дзвяры ў студыю, яны кажуць: ну так яна ж з Брукліна. Яны не скажуць ужо, яна з Беларусі. Я прыняла гэта. Вось. І гэта нармальна, што мы ўсе цяпер аднекуль яшчэ, і нас паўсюль няма. І якраз гэта так супадае з тэматыкай выдавецтва, што я лічу, што нават калі ў кнізе няма сюжэту, ён все ж такі ён ёсць. Вось. Ты вот я не ведаў дакладней, як это вот спытацца, каб і не пакрыўдзіць вот пра сюжэт, то есть яго няма. То есть вот у вас там яго няма. То есть у вас там тройное няма, выдавецтва мяне няма, сюжэта няма, да і кнігі яшчэ няма по вялікаму рахунку.
Ну так, яе яшчэ не надрукавалі. Вось калі бо чытача няма. Не, чытач ужо ёсць. Вось калі чытачы яе замовяць, яна будзе. чорт пабяры, узнікае подозрение, а Заміроўская яна ёсць-то хоць ці няма таксама. Вось ўжо не разумею таксама. Але класна, я думаю, што цяпер беларускія музыкі могуць мне нарэшце адпомсціць, бо пра гэтую кнігу можна сказаць усё тое негатыўнае, што я раней пісала пра беларускую музыку, там немагчыма чытаць, незразумелая, няма сюжэту. Навошта ўсё гэта ўвогуле было рабіць, навошта гэта патрэбна, і дзеля чаго гэта ўсё. Вось, ну вось якраз я так просто на блюдечку выношу вось такі Так а что тут выносить? Вот тебе, коли ласка, не прочитаю ник. Писательница, она так себе вообще-то. Она просто имитирует стиль Керуака и прочих битников, к сожалению. Керуака, this is so nice! Дзякуй. Мне вельмі это просто гучыць як камплімент. Я, дарэчы, вельмі сапраўды хацела капіяваць стыль Керуака, але потым зразумела, што яго нейкі такі скучны стыль, і што ну але насамрэч ён жа таксама пісаў у асноўным толькі пра сваё жыццё, пра сваіх класных сяброў. І вось цяпер я крыху Керуак, і нават калі камусьці здаецца, што нічога ўласнага няма, ну, насамрэч нічога ўласнага ўвогуле няма. Мы ўсе складаемся з таго, што мы бярэм ад іншых, і кожны з нас гэта такая проста мазаічка, такі якраз вітражык, як на вокладцы гэтай кнігі. І мне падабаецца быць такім вітражом з такіх шкельцаў, кожнае з якіх, калі праходзіць сонечнае святло, штосьці адлюстроўвае, але насамрэч гэтым не з'яўляецца. І, як кажуць, I'm fine with that. Ну вот не ад музыкаў пока, ну ведаеш, яны ўсё ж таки у нас людзі элітарныя, спяць можа быць, ну ці ведаеш, эміграцыя сваё накладвае, працуюць, але ад дарогі табе Тацяна One Love піша ён, і памятаю яе цудоўныя аўтарскія калонкі. Вот так вот, так что памятаю тебе, так легко не сыдзеш ты от вот это вот музычнага крытыка, крытыканства, это ўсё. Кожны раз, калі да мяне на эфир прыходзіць Маляваныч, ён кажа, калі я ўжо ад гэтага Маляваныча пазбаўлюся, ўжо ну сколько ўжо можна. Так і тут. Ну не будзе такого. Готова? Ну, гэта правда. Ну, я вельмі старалася стварыць свой такі імідж музычнага крытыка як істоты, як некай персоны і персонажа. Калі я толькі пачынала, конечно ж, мне, як усім там, ну не ўсім, як шматлікім пішучым дзяўчынкам у 17 год, мне хацелася быць такой селебай, каб усе ведалі, о, это Заміроўская. Але была вельмі такая ціхая, інтравертная, аўтычная, закамплексаваная, і, конечно, мне здавалася, што усе будуць пісаць, я буду пісаць лепш за ўсіх, і все таму будуць ведаць, якая я. І таму у музычнай сваёй гэтай крытыцы я вельмі шмат пісала, конечно, пра сабе, пра свае адчуванні, пра тое, хто я такая. Напрыклад, у рэцэнзіі на новы альбом Radiohead я магла напісаць там кучу цытатаў з Германа Гессе, бо я падумала, все падумаць, якая разумная, я там читаю Германа Гессе. І вельмі так, ну як бы сказаць, так выпендравалася, канечне. І ну вось думаю, што менавіта з-за гэтага мне крыху нават цяпер сорамна глядзець назад вось на ўсё гэта. А з іншага боку, ну гэта такі быў дазвол сабе нарэшце з гэтым распрашацца і стаць пісьменнікам. А пісьменнік гэта чалавек, які ну вымушаны выпендравацца, быць неяк выходзіць да публікі і не саромецца гэтага. І гэта неяк, ну ты больш легальна сабе гэтым адчуваеш, бо мне ўсё ж таки здаецца, што з музычнай журналістыкай я займалася такім чыцерствам, бо я ўсё ж таки пісала пра сабе. І калі вось людзі кажуць, вы падабаліся яе вось гэтыя калонкі, я разумею, што людзям падабалася ну вось той вобраз ўсё роўна мяне, які я хацела стварыць. І гэта ну з аднаго боку дагэтуль стыдна, а з іншага боку ну не трэба, каб было стыдна. Пісьменнікі, той же гэты Карл Ove Knausgaard, ён увогуле ўсё жыццё піша пра сабе. І гэта нармальна, чамусьці вось мужчыны пішуць кніжкі пра сабе.
пра сваё жыццё, пра тое, пра што яны думаюць. Ну вось цяпер вось жанчыны пішуць таксама нармальна. То бок Конечно, нормально. Ввогуле мне падаецца, что вельмі правільны такі вот падыход, як ты выставила фотку сваю там с фотоапаратам і сказала: а вось гэта я на фоне цыгареты Пола Маккартні. Ну нормально, адразу прыцягвае увагу. І адразу там думаешь, а што ж это там было, чаму Пол Маккартні цыгаретай махаў над галавою Заміроўскай. Так, гэта з Beatles кафе была фотка. Я, дарэчы, не адразу згадала, што я гэтая цыгарета над маёй галавой. Гэта калісьці не так даўно Олег Клімаў сабраў у сваім фейсбуку ўсе фотоархівы музычнай газеты і проста выкідваў іх адно за іншым гэтае фота. Я проста захавала ўсе гэтыя фоткі сабе ў асобную папачку, бо я зразумела, што гэта вось такі гіганцкі пласт майго жыцця недаасэнсаваны. І там было вельмі шмат і маіх фотак з усякіх прысухаў, фуршэтаў. Як ведаеце, Клімаў хадзіў на фуршэты і пісаў рэцэнзіі на фуршэты. Гэта было абсалютна геніальна. Все чакалі там кожнага выпуску музыкалкі, бо там былі абзоры на фуршэты ад Кліма. Вось на адным такім фуршэце ён мяне сфоткаў, ну не ён, а Сергей Червякоў. І я вось гляжу на эту фотку 20 год таму, там некая цыгарета надо мной такая навісае. Некая рука знаёмая, левша, Пол Маккартні. Гэта ягоныя цыгареты з гіганцкай вокладкі Abbey Road. Попаліўся вот Пол Маккартні. І вось гэта так, прымяншэнне маёй фігуры побач з гіганцкай цыгаретай Пола Маккартні. Ну, можна і так сказаць. Знаете, вот як і мяне тут абвінавачваюць у тым, што я попаліўся, потому что першы эфір я быў у гэтай майцы, потым на эфір з Фрыдманам я адзеў майку ці шотку ад якую мне падаравалі Політзек.Мі, каб ўсё ж таки вот, ну как бы нагадаць людзям пра палітвязняў. А тут ізноўку перапрануў. Мне сказали: ага, вот там была другая майка, а тут вот ізноўку гэта, значит там быў запіс, а тут прамы эфір. Так вот і тое быў прамы эфір, просто цішотка у мяне не адна, і я магу іх мяняць. Татьяна, я ўсё ж таки не адпушчу цябе вот ад з гэтай тэмай музычнай крытыкі. Мы да кнігі яшчэ вернемся, але зараз да цябе як ўсё ж таки да гуру музычнай крытыкі беларускай. Ці як это, калі фемінітывам казаць, это як ты будешь тады? Гурыня? Карацей кажучы, я писала гура-гераіня. Гура-гераіня. У меня там якраз у кнізе было про гэта. Да, вот карацей кажучы, гура-гераіня. Вот буквально пэўны час, колькі дзён таму, у чарговы раз з падачы Александра Чарнухі узнікла тэма крытыкі, адсутнасці крытыкі, якасці крытыкі. Там адказваў і Лявон Вольскі, нешта пісаў у адказ, там і іншыя людзі далучыліся да гэтага абмеркавання. Слухай, а можа сапраўды вот музычны крытык як жанр, як патрэба, яно ўжо как бы памёрла, і ці вот ёсць месца зараз эмігранцкай беларускай песні, творчасці для крытыкі? Ну, магчыма, яна і праўда. Ну, не тое, каб памёрла, але такой патрэбы вось у гэтыя часы стрымінгаў і хуткіх водгукаў на ўсё, патрэбы ў ёй няма, бо тое, што я цяпер хачу чытаць пра музыку, гэта больш якраз літаратура. Я чакаю ад музыкі літаратуры, і я, магчыма, чытаць тыя ж каля літаратурныя эсэ Алекса Росса пра музыку мне цікава. Але калі вось выйшаў кагосьці альбом, вось выйшаў, ну, як прыклад, выйшаў альбом у гурта «Молчат дома», так? І зараз мы можам пайсці на Metacritic і ўбачыць усе гэтыя вось рэцэнзіі, шматлікія там сотні ўжо, магчыма, рэцэнзіяў, якія ўсе напісалі пра геніяльны беларускі гурт, які нарэшце дабіўся, ну не нарэшце, ўжо даўно дабіўся сусветнага поспеху. Але ў мяне няма ніякага жадання гэта рабіць. Ці, напрыклад, я напісала рэцэнзію нядаўна на новы альбом Лорі Эндерсон пра Амелію Эрхарт. Яна зрабіла такі
такі паэтычна-артыстычны рэсёрч апошняга палёту Амеліі Эрхарт праз Атлантыку. Не праз Атлантыку, а уласна праз усю нашу планету, дзе яна згубілася, і пра яе больш нічога не было вядома. Яе самалёт, магчыма, нейкія там рэшткі самалёта нядаўна знайшлі, але ніхто не ведае, ці гэта была яна, ці не. І вось я хацела, канешне, пра гэта напісаць, бо гэта наша нью-йоркская Лорі Эндерсон. Цяпер у мяне такая ўжо матывацыя, што наш чалавек. І я вось уключыла гэты альбом, каб яго паслухаць. Яна там падключаецца да Амеліі, і разам з ёй яна як проста выклікае прывід яе, як такі медыюмічны сеанс, і яна там нешта там заклікае, яе голасам штосьці гаворыць. Я пачынаю гэта слухаць, і я проста пачынаю плакаць. Я думаю, ну вось музычная крытыка. Ты проста чуеш вось гэты моц мастацтва, яна проста раздушвае цябе, і ты сядзіш і рыдаеш. Ну якая тут крытыка? І, канешне, я напісала такое персанальнае эсэ якраз. І яшчэ раз падумала пра тое, што эсэ гэта у тым ліку і спосаб пісаць пра мастацтва зараз у гэтыя часы, бо аб'ектыўная крытыка, магчыма, чытачу цяпер не патрэбная, патрэбныя эмоцыі. Мы хочам даведацца, што я тут магу адчуць, а як я павінна сабе адчуваць, а якія пачуцці былі ў іншых людзей, што з імі, які быў вопыт у кагосьці падчас праслухоўвання гэтага. І вось гэта тое, што хочацца чытаць, і гэта тое, што хочацца падзяляць з іншымі людзьмі, вось гэты агульны вопыт такога вось пражывання аб'екта мастацтва. А ўжо крытыка, ну, проста не разумееш, з якой мэтай яе даваць, бо музыка ўжо запісаў свой альбом, і ён не перазапіша яго, так? Таму я думаю, што, ну, так, цяпер музычны крытык ужо нікому не патрэбны, і гэта окей, але каля літаратурныя эсеістычныя тэксты пра мастацтва зараз патрэбныя больш, чым калі-небудзь яшчэ, бо да мастацтва вельмі шмат пытанняў, вельмі шмат цяпер ад мастакоў патрабуюць нейкай яснасці, і эстэтычнай, і этычнай, і маральнай, і ідэалагічнай, і калі гэта такое складанае маральнае пытанне, мы тут ужо падключаем філасофію. А калі мы падключаем і мараль, і філасофію, і літаратуру, то гэта ўжо не крытыка, гэта ўжо ўсё ж такі якраз літаратура і таксама мастацтва. То бок можна ствараць сваё мастацтва на аснове нейкага іншага музычнага. Таму вось проста, можа, музычная крытыка метамарфіравала ў штосьці іншае. Як зараз вось, ну, мне падабаецца чытаць кніжкі, вялікія сур'ёзныя кніжкі, звязаныя з музыкай, але насамрэч яны пра ўсё астатняе, не толькі пра музыку. Таня, і ўсё ж, вот як ты думаеш, ты бачыш, колькі творчых людзей, у тым ліку не просто беларусаў, іх таксама нават невядома колькі, як падлічыць, падлікі там ужо там больш за там 500-600 тысячаў, але колькі творчых людзей з'ехала з Беларусі. Ты это бачыш по тым, колькі ўсё ж таки беларусаў творчых прыязджае там з творчымі сваімі там паказамі, канцэртамі, імпрэзамі у ЗША, у той же самый Нью-Йорк. Як ты лічыш, як гэта адаб'ецца і на творчасці гэтых творцаў і ввогуле на агульнай творчай інтэлектуальнай атмасферы, як там унутры Беларусі, так і ў замежжы, у дыаспары? Ой, гэта такое складанае пытанне. Я ведаю, калі адказваць на пытанне, дзе ёсць унутры і за межы Беларусі, ці на пытанне, дзе ёсць дыяспара і тыя, хто засталіся, што ты не адкажаш, ты камусьці будзеш ворагам. А тут і так столькі ворагаў паўсюль, што не хочацца камусьці яшчэ ім станавіцца. Добра, давай тады возьмем канкрэтны вот эту частку, якая з'ехала. Яна страціць сваю творчасць, свой запал, імпэт і ўсё астатняе, ці наадварот новы стымул атрымае? Раней мне здавалася, што страціць. Я заўжды была праціўнік эміграцыі. Я ненавідзела эміграцыю і эмігрантаў. Проста цярпець іх усіх не магла. Пока сама ёй не стала. Таму у тым ліку гэтая кніжка вельмі цікавая, як я паступова за 9 год нарэшце сабе кажу: Тацяна, ты ўсё ж такі эмігравала.
просто stop lying to yourself. Хопіць хлусіць сабе, ты ўсё, ты там. Дагэтуль не, гэта часова. Гэта я проста на 3 гады прыехала павучыцца. Гэта я прыехала павучыцца, яшчэ крыху потым засталася. А потым 2020 год, і ты думаеш, ну пакуль, канечне, вот цяпер ты ўжо вярнуцца пакуль не магу, але калісьці потым, а потым разумееш, а я ўжо даўно тут. І я якраз з-за гэтага ненавідзела эміграцыю, бо мне здавалася, што ты там знікаеш як творчая адзінка, і я цяпер я пра гэта ўжо амаль забылася, але вось нядаўна нават прыязджала моя вельмі даўняя сяброўка з Адзесы, якая цяпер жыве ў Германіі. І яна сказала: "Таня, ну я ж памятаю, калі я заўжды хацела эміграваць", сказала яна. "А ты пастаянна, я з табой размаўляла, ты казала: "Не, чалавек павінны жыць там, дзе ён нарадзіўся. Я хачу жыць у Беларусі. Гэта моя краіна, я буду тут. Мне тут падабаецца, бо я тут я". І я сапраўды лічыла, што калі я з'еду, я згублюся. Але насамрэч большае, ну, практычна ўсё, што я напісала ў жыцці такога нармальнага, я напісала ў гэтым стане эміграцыі, лімба, адарванасці ад Беларусі і, ну, такога, я б сказала, дарослага жыцця. Бо, ну, эміграцыя — гэта, канечне, даросласць, бо вырашаеш такія пытанні, ну, пра якія ты нават раней не ведаеш, што яны існуюць, гэтыя пытанні. І гэтае сталенне дапамагае выкрышталізавацца некай больш сур'ёзнай такой і глобальнай творчай асобе у чалавеку. Таму якраз творчасць маіх калегаў, якія з'ехалі, мне вельмі падабаецца, і я лічу, што ну, я зараз скажу, гэта будзе гучаць, нібыта тыя, хто засталіся, яны не горш. Я таксама хацела заставацца, я засталася, я была не горш, я была клас, калі я заставалася. Але тыя, хто не засталіся і з'ехалі і працягваюць штосьці рабіць, мне гэта ўсё здаецца нашмат больш сталым, сур'ёзным, класным, глыбокім і існуючым менавіта вось у сусветным кантэксце. Гэта крута. Таму не трэба баяцца з'язджаць, каб страшна знікнуць. Ну, вы знікнеце, але штосьці іншае з'явіцца там, дзе ёсць знікненне. Але заставацца не трэба баяцца, бо я лічу, што лепшае, што я ў жыцці зрабіла, гэта не эмігравала ў 20 год і пражыла цэлае суцэльнае жыццё ў Беларусі. Гэта класнае жыццё. Дарэчы, а не змянілася тваё стаўленне наконт таго, што будзе, ну, умоўна, праз 20 гадоў? Я ў руках трымаю вось гэтую вось кнігу. У гэтай кнізе ёсць і размова пра нацыянальную ідэю з Тацянай Заміроўскай. Вось тут вот. Ну, як звычайна, як мы гэта ўсё любім, там пра смерць, там пра пасля смерці, пра архіў і гэтак далей, але на заканчэнне амаль што ў канцы ёсць фраза: і вось праз 20 гадоў я буду ў Менску сядзець недзе на Карла Марла у нейкай кавярні са сваімі сябрамі, і мы будзем курыць, хоць я і не куру, але буду паліць там цыгарэтку і піць каву з беларускім бальзамчыкам. І мы будзем проста ржаць, узгадаваць мінулае, як мы гулялі па гэтых вуліцах, і як класна, што мы тут усе проста разам. Не перадумала? Не, я дагэтуль пастаянна трымаю гэты вобраз у галаве, і я часта яго агучваю ў размовах з сябрамі, і гэта мяне неяк заземляе і неяк трымае, бо я ведаю, што дзесьці ёсць дом. Я разумею, што дом ён ўсё роўна ў тваёй галаве, ты яго пасюль носіш з сабой, але вось гэты дом як штосьці, куды ты абавязкова вернешся, нават проста самую фантазію пра гэты дом трэба мець, трэба яе неяк, як кажуць, візуалізаваць і трымаць у нейкім вось такім загашнічку, каб калі што, адтуль проста даставаць, так гладзіць і класці, проста зноў хаваць назад. І яшчэ думаю, што калі я шмат гадоў думала апошнія гады пра такую тэму, як прывіднасць, як прывіды, здані, ghosts, у дачыненні да з'ехаўшых людзей, бо час ад часу, я думаю, гэта не толькі са мной адбываецца, мне тыя мае сябры, што засталіся ў Беларусі, пішуць, што мы бачылі твайго двайніка, мы бачылі твой прывід, а мы бачылі, там, я бачыў цябе, там кудысьці ішла, ці там ёкай кавярні, там была ты. І я зразумела, што мы пакідаем пасля сабе прывідаў,
там адкуль мы з'язджаем, і яны штосьці робяць, што мы не дарабілі, і гэта нармальна, бо прывід з'яўляецца там, дзе была траўма, дзе быў разрыў, ці там гвалтоўная смерць, ці яшчэ штосьці жудаснае, таму там такі ходзіць гэты няшчасны гэты прывід і грыміць ланцужкамі. І вось я хожу там па Беларусі, па Менску, грымлю гэтымі ланцужкамі, і мне гэта падабаецца, але я ведаю, што калісьці гэты прывід супакоіцца. Я прыеду, я яе супакою, мы пойдзем з ёй курыць і піць каву на Карла Марла і будзем ржаць і ўзгадваць, як яна там існавала нябачная, нікім не пачутая, але ўсё ж такі там. І вось мяне таксама гэтая фантазія ці думка ці вобраз таксама трымае, што дзесьці ёсць я як прывід, яе можна выклікаць, з ёй можна дамовіцца і з ёй можна потым зрабіць нейкі такі рытуал, як кажуць closure, зачынення гэтага ўсяго, каб яна нарэшце супакоілася і адправілася ў сваё пасля жыццё ці пасля смерць. Якраз мы да тэмы эўрыдыкі подобраліся. Ну да, от смерти нет до эвридика проверь, выключила ли ты газ. Як я уже казаў, выдае гэтую кнігу выдавецтва, невялічкае выдавецтва, якое існуе толькі год, под назвай «Мяне нема». Ну такое у стылі ўсё нашага выдатнага філосафа, але вось сюды можна зайсці. Спасылочка актыўная ёсць у анонсе на сайце Еврорада і таксама у апісанні под нашим стрымам. Можна зайсці і зрабіць замову, таму што гэта тычылася, чаму вы павінны не адкладаць з гэтай справай. Таму што кніг будзе не шмат. Той, хто зробіць перад замову, той кнігу і атрымае. Я так разумею, што для того, каб рассылаць па кнігарнях па ўсім свеце, наклад гэта не прадугледжвае. То есть вот будзе такі вельмі абмежаваны наклад для тых, хто замовіць, ну плюс-мінус там яшчэ колькі асобнікаў і ўсё. Хутчэй плюс, чым мінус, але так, я так зразумела, ну я не вельмі в гэтых выдавецкіх справах, але наклад будзе залежаць напрамую ад таго, хто замовіць кніжку. І ну перад замовіць. І мне гэта таксама падабаецца, бо я ўжо была такая разбэшчаная як гэта сваім статусам вялікага рускага пісацеля, чалавека, які там друкаваў нейкія бестселлеры ў Маскве, а цяпер вось, Тацяна, паглядзі, колькі ў тебе сапраўдных чытачоў. І гэта таксама такое прыніжэнне эго, мне вельмі падабаецца. І яшчэ на вокладцы, я так пераскокваю, бо столькі ёсць сказаць пра гэтую кніжку, мне вельмі падабаецца. Гавары, вот давай я зараз помаўчу, а ты скажы ўсё, што хочаш. Мяне няма на вокладцы. Гэта першая кніга ў беларускай літаратуры. Магчыма, гэта неправда, але гэта першая кніжка ў беларускай літаратуры, дзе няма імя аўтара на вокладцы, дзе аўтара няма. І я гэта сама выбрала. Я подумала, ну, насамрэч, Ігор Юкневіч, калі дызайніў гэтую вокладку, яму прынеслі гэты вітраж з Мёртл Бродвей, станцыі метро, тут у Бушвіку, дзе я жыву. І ён заўважыў, што вітраж, які я хацела на вокладку, ён ідэальна супадае з формай кніжкі. І ён сказаў, толькі няма куды ставіць імя, і можа, але без імя, глядзі, як класна выглядае. Я такая, давай мы зробім без імя аўтара, бо аўтар і так унутры так шмат яе, што яна проста ўжо задзяўбла. Няхай хаця б на вокладцы яе не будзе. І там эта кніга, она выглядае проста як кніга. Просто random generic кніга, без аўтара. Аўтар там крышачку збоку на карашку там неяк прабягае. Тацяна Заміроўская, гэта невыносна доўгая назва, бо толькі у беларускім родным выдавецтве можна дазволіць сабе рабіць, што хочаш. Велізарныя доўгія назвы, адсутнасць аўтара на вокладцы, просто не кніга, а мара. Ну і давай на завяршэнне, все ж таки, ну таким у стылі піара, ну і як я разумею, у прынцыпе на захадзе кожны пісьменнік, ну как бы абавязаны ў пэўным сэнсе, ну неяк так прапіарыць сваю кнігу і сказаць, ну аргументаваць, чаму чытач, ну просто абавязаны яе набыць. Вот давай паспрабуем і з табой такое. Я гэта не умею, я ўвогуле не трэба набываць, бо
Ну там нічога няма. Не, это выдавецтва, так чакай. Насамрэч, я ж таксама такі спявак адсутнасці. Я абажаю пісаць пра адсутнасць, пра тое, чаго няма, пра тое, што не атрымліваецца, пра тое, што не здзейснілася, то бок гэта не гісторыя поспеху. І калі ёсць тыя людзі, якім цікава чытаць не пра то, як усё крута склалася, усё атрымалася, ўсё адно да аднаго, поспех, Нью-Йорк, яна ходзіць па вуліцах Манхэттена. Гэтая кніга не для вас. А калі у вас усё неяк сумна, неяк складана, вы такі супертрывожны чалавек, будучыні няма, мінулае знікла, вас няма, вы не разумееце, хто вы, і вы думаеце, вы адзін такі, не, вы не адныя. Вось такіх людзей вельмі шмат. І я адна з тых людзей, які нават нармальна не можа сфармуляваць, што з ёй тут увогуле ў гэтай эміграцыі адбываецца. І кніга пра гэта, яна пра немагчымасць выказаць, але пра тое, што нават калі немагчыма штосьці пра нешта выказаць, ёсць спосабы пра гэта напісаць. Бо большасць кніг пра магчымасць выказацца, аўтар выказаўся. А мая кніга, яна наадварот. Яна пра тое, як вось быць паміж, быць у гэтым нідзе. І вось, дзе я выбрала гэтую сваю ідэнтычнасць музычнага крытыка, якога больш няма, і праз яе, як праз гэтую прызму, я нарэшце выгаварылася пра тое, пра што немагчыма выгаварыцца. І вось гэтая гераіня, яна ходзіць так задуменна па гэтых вуліцах Нью-Йорку, яна ходзіць на канцэрты сваіх любімых гуртоў дзяцінства, яна ўзгадвае свае сны нейкія пра тое, як Radiohead выступалі ў барысаўскім доме культуры, і пра тое, што цяпер гэта ўсё літаральна і праўда адбываецца. Яны праўда выступаюць там, ну не ведаю, у Бушвікскім доме культуры. Radiohead прыязджаюць да нас у промзону Бушвіка здымаць свой кліп. Як гэта ўвогуле? Вось я ў гэтым жыву. І вось я хожу па тых жа вуліцах, што Джон Леннон, што Паці Сміт. Я хожу на канцэрты Джона Зорна, і побач са мной сядзіць сын Джона Леннона, просто раптоўна. І это все нормально. То бок, усё, што здавалася знутры Беларусі магіяй, тут у Нью-Йорку гэта норма. А прызвычаецца да гэтай нормы немагчыма. І вось калі штосьці адгукаецца вось пра немагчымасць, неспраўджанасць, то набывайце гэтую кнігу, і вы там нічога не знойдзеце, але душа суцешыцца. Суцяшэнне некае будзе. Я вось гэта, ну не абяцаю, ну як можна штосьці абяцаць. Гэта кніга як пісьмо сябрам у эміграцыю, пісьмо сябрам. Нават калі вы не мой сябар, я думаю, што калі яна вам спадабаецца, то вы сябар, мы разам. І так і уяўляю сабе, што ў кожнага знойдзецца свой умоўны Вайцюшкевіч, якому можна будзе выплакацца ў плячо з гэтай нагоды. Дарэчы, не ведаю, як наконт сябра, но я так разумею, што у цябе ёсць як мінімум адзін конкретны і такі вельмі зацяты прыхільнік ці прыхільніца у двукосе, тому что ну так ужо актыўна каментуе і так ужо актыўна патрабуе, каб ты попрасіла прабачэнне, прызналася, перастала апраўдвацца, расказала, як ты кінула Беларусь, прамяняўшы яе на атрыбуты матэрыяльнага благополучия. Але прычым, як я разумею, гэты вось чалавек под нікам сопротивления сам пишет из ЗША. Потому что, ведая, что себе уявляя Бушвик, пишет про то, что диаспора тут в США почти нулевая, ну то есть как бы в курсе, то есть он не кинул это вот усё, ці яна, но прынамсі вот как бы... Не, вось дыаспора не нулевая, не трэба, у нас тут самая лепшая дыаспора. У нас гэта, ты ж быў у гэтай беларускай царкве, ты размаўляў з гэтымі людзьмі, якія праехалі яшчэ ў 50-е гады, адбудавалі тут вось гэтую Беларусь, і дагэтуль ёй займаюцца і размаўляюць па-беларуску. Не, вось пра дыаспору на мяне гнаць можаце колькі заўгодна, я гэта ўсё, я ўжо прызвычаілася, але вось на дыаспору гнаць не трэба. У Нью-Йорку самая класная беларуская дыаспора. Ну, вот. Ведаеш, што... Я выбачаюся, я абажаю выбачацца. Ну, выбачаюся, і як гэта, калі я штосьці напісала не так, ну, я гэта напісала не так. Я ніколі не пішу так, я не магу зрабіць нічога ідэальна. Я нават вось па-беларуску з памылкай зараз гэта сказала. Нічога ідэальна не раблю. Але, блин, усе пісьменнікі ідэальныя, хопіць чытаць ідэальных людзей, іх няма. Чытайце не ідэальных людзей. Вось, гэта я. Правильно, падтрымліваю. Нягледзячы на тое, што яе няма, ўсё адно смерці нет, Заміроўская ёсць.
ва ўсіх сэнсах. Так что подписывайтеся і читайте. І я хотел бы падтрымаць Татьяну у так абароне дыаспоры ЗША увогуле. Нью-Йорке увогуле классная. Два разы быў, 2 разы сустракаўся з дыаспорай. Выдатныя людзі, але аб'ездзіў вельмі шмат с поўдня на поўнач, карацей кажучы, вот так вот по коле аб'ездзіў ЗША, колькі там 19 ці болей ці ўжо гарадоў сустракаўся, і паўсюль выдатныя беларусы, выдатныя дыаспоры, ўсё, канешне, выдатна. І сопротивление. Не оправдывайся, калі ласка, карыстаючыся вашай тэрміналогіяй про тое, что но я-то вынужден был сюда приехать весной 22 года. Ведаеце, хто быў вымушаны, і вот как бы не хотел і спадзяецца, як толькі там першы цягнік перамогі, про які там Чалу любіць рассказывать, ламанецца на Брест, на мяжу, то яны как бы вот Польшы, в Літве, у Грузии, ну где-нибудь у Берлине у лепшым выпадку, ну неподалеку, а не у ЗША, как-то хоп, и праз мора пераскочили, само так получилось. Дякую, великий. За материальными благами. Да, за материаль там благи больше, понимаете ли, и вот от режима подальше. Колбасная миграция, конечно. Колбасная миграция это тут у Польши, не надо. За солодкими польскими колбасами. Ну да, ладно, я уже забылась, я давно не была в Польше. Вот, дарэчы, трэба выпраўляць это. У любым выпадку, для того, каб падрыхтавацца да сустрэчы з Тацянай Заміроўскай у Польшчы, на Карла Марла, там праз колькі гадоў, ці яшчэ дзеці, можа быць, у Нью-Йорку, у Букшвіле, то набывайце кніжку. Набывайце абавязкова кніжку, хоць яна толькі што казала, не трэба яе набываць, там нічога цікавага. Насамрэч я прачытаў некалькі эсэ, вельмі цікава. Много непонятного, но вельмі цікава. Так что, калі ласка, спасылачка на мяне нема, гэта выдавецтва ёсць у нас тут у апісанні. Калі ласка, заходзьце, подписывайтеся. Да, сопротивление, умник нашелся. Вот он. І прычым не один. Дякуй сопротивление, дякуй Зміцер, всім дякуй. І вам дзякуй за ваш дзякуй. Тацяна Заміроўская, Зміцер Лукашук, выдавецтва мяне нема, ну і ўсё астатняе ёсць. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.